Маладзечанскі лясгас і красненскую школу звязваюць адносіны сяброўскія, шматгадовыя. У прыватнасці падчас летніх канікул старшакласнікі з задавальненнем працуюць у цяплічнай гаспадарцы на тэрыторыі мясцовага вытворчага участка для лясгаса. Тут вырошчваецца каля сотні відаў кветак і дэкаратыўных раслін. Таму клопатаў хапае заўсёды. Мы здесь работаем одноклассниками. Мы здесь полим, поливаем. Мы выполняем все задания, которые нам дает мастер. Мы делаем их очень четко и надеемся что-нибудь заработать. Адна з умоў, якая ставіцца перад дарослымі пры арганізацыі школьных працоўных лагераў, забяспечыць не толькі вытворчым інвентаром падлеткаў, але і адпаведнай аплатай за выкананыя аб'ёмы работ. Школьнікі працуюць не больш за 4 гадзіны, але і за гэты час паспяваюць перарабіць шмат чаго на тэрыторыі участка. Да і пара гарачая. Многія арганізацыі і гаспадары сядзіб набываюць расліны для азелянення. Таму трэба, акрамя паліву расады, авалодваць і навыкамі мерчандайзера, каб тавар, як кажуць, одразу у вочы кидался. Для каждого ребенка, работающего в трудовом лагере, наше предприятие завело карточки персонального учета. И за один рабочий день за прополку дети получают 15 рублей на одного работника. З задавальненнем заветуюць работнікі лясгаса і да сваіх суседзяў у 5-ю школу. Тут старшакласнікі майструюць домікі для птушак, сінічнікі. У працоўны лагер запісаліся 10 вучняў. Справа ладзіцца, бо з асновамі работы з драўнінай вучні знаёміліся на уроках некалькімі гадамі раней. Матэрыялам, між іншым, школу забяспечвае лясгас. У ролі эксперта і памочніка ў адной асобе настаўнік працоўнага навучання Віктор Баравік. Стымул працаваць у падлеткаў таксама ёсць. Один домик коштует для заказчика 12 рублей. Мы работаем уже 6 класса здесь. Эти синичники делать очень просто, мы уже делаем их давно, так они не совсем не сложные. Если у нас что-то не получается, учитель нам помогает. А так, в принципе, этот процесс несложный. Можно заработать здесь также немного денег, ну а деньги я пока не знаю, куда тратить, поэтому положу себе еще в копилку. Звычайна сталярная майстэрня – гэта чыста мужчынская тэрыторыя з наборам розных рабочых інструментаў і варштатамі. Але, як вядома, правіл без выключэння не бывае. Мілана Свірчэўская і Дар'я Латушка майстравалі сінічнікі не менш упэўнена, чым прадстаўнікі моцнай паловы чалавецтва. Раньше занимались девчонки шитьем, вязанием. А в этом году учительница предложила нам посетить трудовой лагерь. Конечно, посидеть дома не заманивает, и сюда пришли девчонки-мальчишки. За смену 4 часа. Получается сделать 2 скворечника. Мы работаем сплоченно, поэтому и сил меньше, но изделий больше. Учитель наш помогает нам, рассказывает, как шлифовать, как вырезать отверстия. И все получается. У працоўным лагеры, зразумела, падлеткі не ўвесь час заняты на сваіх рабочых аб'ектах. Пасля абеду, а харчаванне для школьнікаў прадугледжана 3-разовае, старшакласнікаў чакаюць спартыўныя, культурныя мерапрыемствы. Апошніх на гэтым тыдні будзе асабліва шмат. Фестываль песні і паэзіі стукаецца ў дзверы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.